Адразу дзве трагедыі адбыліся на дарогах Магілёўскай вобласці за мінулыя выхадныя. Так, у Крычаўскім раёне загінуў 19-гадовы матацыкліст. Згодна папярэдняй інфармацыі інспектараў ДАІ, недалёка ад вёскі Сычык, магілёўчанін няправільна абраў хуткасць і не справіўся з кіраваннем матацыкла. У выніку ён з'ехаў у кювет і сутыкнуўся з дрэвам. У Быхаве у аварыі загінуў аўтамабіліст з Расіі. Аўтамабіль Міцубісі пад яго кіраваннем урэзаўся ў будынак на закругленні дарогі на вуліцы Савецкай. Вадзіцель легкавушкі ад атрыманых траўм загінуў, яму быў 41 год.